Чытанне святого Евангелия паводле Иоанна. Наближалася юдэйская Пасха, і Езус прыйшоў у Єрусалим, і знайшоў у святыні тых, хто прадаваў валоў, авечак і голубоў, і мянялы сядзелі там. І зрабіў бізун з вяровак і павыганяў усіх са святыні, а таксама авечак і валоў, грошы мянялаў парассыпаў, а сталы папераварочваў. А прадаўцам голубоў сказаў: «Забярыце гэта адсюль і не рабіце дому айца майго домам гандлю». І прыгадалі вучні ягоныя, што напісана: «Клопат аб доме тваім з'ядае мяне». На гэта юдэі сказалі яму ў адказ: «Які знак пакажаш нам, што можаш гэтак рабіць?» Езус сказаў яму ў адказ: «Зруйнуйце святыню гэтую, і я за 3 дні узнясу яе». І сказалі юдэі: «Гэтая святыня будавалася 46 гадоў, а ты ўзнясёш яе за 3 дні?» Казаў пра святыню цела свайго. І калі ён уваскрос з мёртвых, то вучні ягоныя ўспомнілі, што ён казаў гэта, і паверылі Пісанню і слову, якое казаў Езус. Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Дарагі браты і сёстры, літургія слова з сённяшняга свята прапануе нам ось гэты ўрывак з Евангелія святого Яна. Урывак, які, сапраўды цяжка каментаваць, таму што у сённяшнім Евангеліі мы бачым нешта незвычайнае. Бачым, як Христос гневаецца. Мы больш не знойдзем месца ў Бібліі, дзе апісана, як Христос гневаецца. Прычым гэты гнеў, ён даволі такі спектакулярны. Христос не проста раззлаваўся. Христос пачынае рабіць рэчы дзіўныя. Ён пераварочвае сталы і выганяе людзей са святыні. Сапраўды, ведаеце, шчыра скажу, вельмі цяжка тлумачыць, чаму Христос так зрабіў. Чаму Христос так аказаў свой гнеў. Я да канца таксама не ведаю. Але штосьці тут павінна быць важнае, калі Христос так рэагуе. Вельмі часта першая такая наша інтэрпрэтацыя, калі мы чуем гэтае Евангеліе і бачым рэакцыю Езуса, гэта інтэрпрэтацыя аб тым, што трэба, каб нашыя святыні былі сапраўды месцам святым, каб гэта было месца дагледжанае, прыгожае, каб тут быў парадак. І мы нават вельмі канкрэтна уяўляем, як гэты парадак павінен выглядаць. Памятаеце, можа вы памятаеце, не памятаеце, у мяне такое было, калі я яшчэ не быў яшчэ ксяндзом, быў хлопцам, калі у касцёле, мне такое здаралася, на мяне бабулі шыкалі, каб я не размаўляў у касцёле. Я не такі ўжо і малы тады быў. Але дбанне пра тое, каб гэтае месца, касцёл, святыня, было месцам асаблівым, ціхім, упарадачаным, каб тут не было месца для ніякага граху. Тым больш, калі мы кажам, бачым у Евангеліі, што Христос разганяе людзей, які чым займаліся? Таргавалі, бізнес. І мы вельмі часта таксама каментуем гэта, кажучы, што наш касцёл, нават як месца, не павінны быць месцам, дзе мы зарабляем грошы, дзе адбываецца нейкі бізнес. І сапраўды, гэта добрая інтэрпрэтацыя гэтых словаў. Але, дарагі браты і сёстры, мне здаецца, што калі мы толькі спынімся на гэтым, то мы можам упусціць штосьці яшчэ больш важнае.
Каб пайсці далей, зрабіць крок далей вось гэтай інтэрпрэтацыі, варта прыслухацца другому чытанню і словам святога Паўла, які кажа: ці не ведаеце, што вы святыня Божая? Святыня – это не касцёл, не толькі месца. Это мы з вами і нашае сэрца. І калі мы так паспрабуем на гэта паглядзець, то робіцца таксама трошкі зразумела, чаму Христос вось так паступае. Сапраўдным месцам сустрэчы з Богам з'яўляецца не толькі фізічна касцёл. Да, мы прыходзім сюды на імшу і кажам аб тым, што вось молячыся, сустракаем, перажываем сустрэчу з Богам. Але месцам сустрэчы з Богам з'яўляецца маё сэрца. Там я сустракаюсь з Богам. І сёння гэта Евангелле, оно можа запытацца ў мяне: як выглядае твоё сэрца? Ці ёсць там месца для Бога? Ці твоё сэрца, оно застаўлена сталамі, з меняламі, з грошамі, там, што там яшчэ было, з нейкімі жывёламі, дбаннем пра нейкае, шмат нейкімі клопатамі. Занятае сэрца. Там няма месца для Бога. І ведаеце, гэта важна. І важна задаваць сабе гэтае пытанне. Ці маё сэрца, ці ў маім сэрцы засталося месца для Бога. Але ведаеце, таксама разважаючы пра гэта, я разумею, што і ўбачыў у сабе, што лёгка вельмі папасць у чарговую пастку. Пастку, якую мы, і я, і мы ўсе вельмі часта трапляем. Што гэта за пастка? Паверыць у тое, што каб сустрэцца з Богам, трэба быць дасканалым. Што трэба, каб маё сэрца было вычышчанае да блеска. Каб святыня, у якой мы будзем сустракацца з Богам, была найпрыгажэйшай, акуратнай, задбанай, каб тут усё было правільна. Канешне, гэта важна. І, канешне, важна, тое, што я казаў, што пытацца сваё сэрца, што ў ім перашкаджае сустрэцца з Богам. Але ведаеце, у чым добрая навіна Евангелля? У тым, што Бог, Ён не кідаецца на кожнага з нас з бізуноў і не пробуе нас наказваць за тое, што мы грашым. Але Бог хоча сустрэцца з намі, размаўляць з намі, нават тады, калі мы грэшныя, калі мы недасканалыя. І ведаеце, сам, жывучы, пражываючы сваё жыццё, неяк там духоўна, пробуючы развівацца ў сваім жыцці, таксама бачу, што ёсць такі этап у веры, што ты стараешься быць дасканалым, ты імкнешся да дасканаласці. Это вельмі прыгожа. Ты стараешься пазбегнуць кожнага граху. Але я думаю, што, дарагі браты і сёстры, кожны з вас, асабліва тыя, хто жыве трошкі больш на гэтай зямлі, добра ведаеце: старайся, не старайся, а грэх прыходзіць у твоё сэрца. Такі ці іншы. І бываюць такія моманты ў жыцці, калі все твоё старанне разбіваецца аб твой грэх, аб тое, што ты не можаш сваімі сіламі даць сабе рады. І ведаеце, і гэта важны момант. Важны момант, таму што аказваецца, што Христос не патрабуе ад нас гэтага адразу. Ён кожнага запрашае да сустрэчы з сабой, нават недасканалага, нават грэшнага. І толькі ягоная любоў здольная перамяняць і ачышчаць маё сэрца. Я не ведаю, ці вы добра разумееце, пра што я кажу. Гэта, ведаеце, я сам гэтаму здзіўляюся і сам гэта перажываю, бо я як святар пакліканы да таго, каб вас вучыць, людзей вучыць, да? І я вучу.
І мы і іншыя святары вучаць, і сёстры вучаць, да, аб тым, што мы змагаемся са сваімі грахамі. Важна, і гэта вельмі важна. Важна імкнуцца да дасканаласці. Але я бачу, што сваімі сіламі я гэтай дасканаласці ніколі не дасягну. Без Бога я не змагу. І мне патрэбны Бог. І не аднойчы, прыходзячы ў святыню, маё сэрца будзе недасканалым. Але Бог мной не пагарджае, прымае і ўсё роўна мяне любіць, каб маё сэрца ачышчаць сваёй любоўю. Толькі Бог можа маё сэрца ачысціць. Таму, ведаеце, вось гэтае пытанне, да, парадку ў святыні, парадку ў нашым сэрцы, чысціні нашага сэрца, чысціні нашых храмаў. Это важнае пытанне. Але важна, каб мы памяталі, што сюды, дарагі браты і сёстры, мы можам прыйсці ў любым стане. Нават тады, калі нашае сэрца забруджана грахом. Што гэтае месца – это месца не сустрэча дасканалых і ідэальных людзей, которые собираются і размаўляюць аб тым, як іншыя людзі горшыя ад іх. Калі б так было, то гэта адназначна не касцёл. Это не тое месца, пра якое казаў Христос. Калі мы сюды прыходзім з нашымі ранамі, грахамі, бедамі, з нашым болем і не баімся Богу гэта паказаць, то гэта месца становіцца святым. Таму што тут пачынаем дзейнічаць не мы сваімі сіламі, але пачынае дзейнічаць Бог, который не аднойчы, да, возьмець бізун і будзе ачышчаць маё сэрца. І мне будзе вельмі непрыемна, але гэта будзе патрэбным. Патрэбным для маёй святасці. Часамі Бог будзе паказваць мне сваю бязмежную любоў, ведаючы, што толькі гэта можа хоць неяк узрушыць маё сэрца. Таму няхай, дарагі браты і сёстры, гэтае месца, наш касцёл, будзе месцам, дзе мы сустракаемся з Богом. Не тым Богом, который хоча нас асудзіць і пакараць за штосьці неправільнае, але Богом, который настолькі любіць нас, для каго мы настолькі важныя, што Ён гатовы зрабіць усё, каб ачысціць нашае сэрца, каб ачысціць нашае жыццё, каб дапамагчы нам, каб прайсці праз нашае жыццё, прайсці праз кожны боль і выпрабаванне. Няхай гэта месца будзе месцам вось такой сустрэчы. І гэтая сустрэча, яна сапраўды адбываецца не толькі вось тут фізічна, але таксама і ў нашых сэрцах. І таго Хрыста, якога мы тут сустракаем, мы пазней у нашых сэрцах нясем далей у свет, туды, куды мы ўваходзім. І сапраўды, каб тое, што мы нясём у свет, было не нейкім асуджэннем і паказваннем пальцам на іншых людзей, якія грашаць ці жывуць неправільна, але каб гэта была любоў да кожнага чалавека, каб мы імкнуліся навучыцца так любіць, нават тады, калі чалавек гэтай любові не заслугоўвае. Любіць не за штосьці, а не гледзячы ні на што. Амин.